Ісус, доцідь хані нева та чочем ходіпі, капірнам хотончі іхані. Тангу чау ханай дзянгіані, улы сінь дэнгсіндімі, ылы бурмулы анусхані. Ісусов дольджера, нюані, нюанчані, іудіяє, даем дісалбані гяхтачхані. Дэнгсімдзіва, аяна гуандамі, гылымі. Нюанчі, Ісусачі діда, нюанбані, тадючі морі гылхачі. Нюані габукунай, сі нюандані, чаватагуасі. Нюань бо на головань улысі. Нюані бунду, ачамбачар дзова ангухані. Ісус, нюань дзячі анухані. Нюань дзовань ылы эсідуані, чалха дзянгяні, дзясільбі, нюанчані, унгучі анувонкінь. Адзе, адзімурча, мідзяхчева і госі габуку да бесімбі. Мімапі габукуєм сінці дзігуі ачабадой. Хасаварак да унду, дэнгсімдіі тайді тул аяна кудзара. Міда уялаі дзянгямбі, міндзя дзіда сіранку чау хасалбі. Амунч анару ундаєва нюані анай. Гойч діду ундаєва нюані дідай. Дэнгсім дзічіі чау таро ундаєва нюані тай. Айо доль дзіпі, Ісус ардынгав бара, хамялай анай гурунчі ункіні. Сунч ундамбі, тайчебі агдамба, ми Ізраїль дуда ачі бараї. Гях там дзісал, джохчі дзіпарі, анусі дэнгсім дзіва, аяканді баук хачі.